Падстанцыя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Завод железобетонных конструкций. Припынок. Завод железобетонных конструкций. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Падстанцыя. Паважаныя пасажыры, падчас руху трымайцеся за поручні. Припынок. Падстанцыя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Вуліца Леніна. Припынок. Вуліца Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Стаханаўская, 22. Припынок. Стаханаўская, 22. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Шарбакова. Концовы. Припынок. Шарбакова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Прафсаюзная. Припынок. Прафсаюзная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Падстанцыя. Паважаныя пасажыры, падчас руху трымайцеся за поручні. Припынок. Падстанцыя. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Завод железобетонных конструкций. Припынок. Завод железобетонных конструкций. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак. Аўтастанцыя. Концовы.